Добрага ранку. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым дабраранку. Давайте пачнём раніцу з загадкі. Загадкі я вельмі люблю. А вы, сябры, гатовы адгадваць загадкі? Тады слухайце уважліва. Тры каляровыя кругі ўвесь час міргаюць і тым самым людзям дапамагаюць. Ведаеце адказ? Я спачатку падумала, што Максім прыдумаў загадку пра нас. А чаму гэта пра нас? Кругі – гэта мы! Мы ж трошкі кругленькія, асабліва калі усміхаемся. І мы ўсім падміргваем. Бывае такое, правда, сябры? Тады і другая частка загадкі пра нас. Мы ўсім дапамагаем. Дакладней, мы ўвесь час дзелімся цікавай і карыснай інфармацыяй. А яшчэ добрым настроем. Максім, ты загадаў нас? Вы праўдзе кажуч? Не, падумайце трошкі яшчэ. Мы з Лесікам больш адказу не ведаем. Можа, вы падкажыце? І ў нашых гледачоў ёсць адказ. Яны гавораць, што гэта святлафор. Правільна, гэта святлафор. Можна ўявіць, што калісьці людзі жылі без гэтага карыснага прыстасавання. А як жа машыны ездзілі? Як вуліцу пераходзілі? Вядома, раней машын было куды менш. Можна сказаць, што яны былі рэдкасцю. І таму, калі яны з'яўляліся на дарогах, усе людзі разбягаліся ў розныя бакі. А як толькі машына спынялася, усе хутка абляплялі яе і разглядывалі быццам вялікае дзіва. Але потым колькасць машын павялічвалася і прыходзілася неяк рэгуляваць рух на вуліцы. І мы гаворым зараз пра час, які быў усяго трошкі больш за 150 гадоў. Паспрабуйце ўявіць сабе тагачасны Лондон. Усе ведаюць, што Лондон – гэта сталіца Вялікабрытаніі. Дык вось, у Лондоне з'явіўся першы святлафор. На самой справе ён быў не вельмі падобны на сучаснае прыстасаванне і кіраваўся ўручную. Я б задавальненнем пакіравала такім святлафорчыкам. А вось гэтая справа была не вельмі простая і нават небяспечная. Першы святлафор узарваўся і нават былі пацярпелыя. Ой! А вось гэта мне не падабаецца. Але не хвалюйся, Кася. Зараз святлафоры надзейныя і кіруюцца звышдакладнымі камп'ютарамі. Усяго 100 гадоў таму з'явіліся святлафоры, якія мелі толькі два колеры. Чырвоны стой, зялёны рухайся. І толькі праз некаторы час у Еўропе з'явіліся святлафоры з трэцім жоўтым колерам. Галоўнае памятаць, што які колер азначае, і ні ў якім разе гэта не пераблытаць. А ў Лондоне, горадзе першага святлафора, ёсць святлафорнае дрэва. А, хіба такое можа быць? Можа. Гэта сапраўдны помнік святлафору. Шмат святлафорчыкаў, якія сабраны ў адным месцы. А ў нашай праграме сабраныя самыя цікавыя мультфільмы. Давайце зараз такі і паглядзім. Сябры, а вы калі-небудзь складалі казкі? Я ніколі. Лета – самая падыходзячая пара, каб паспрабаваць свае таленты ў літаратурным майстэрстве. Напрыклад, у сваім першым творы можна апісаць якую-небудзь цікавую сустрэчу, якая адбылася падчас летніх канікул. Да нас прыйшоў ліст ад пастаяннай глядачкі Паліны Каваленні з горада Калінкавічы Гомельскай вобласці. Паліна даслала цудоўную казку, якую сама напісала. Называецца яна «Каця і Джинджы». Каця, гэта амаль што Кася! Мне здаецца, што гэтая дзяўчынка Каці вельмі падобная да цябе, Кася. Лічу, што так. Аўтар напісала гісторыю пра тое, як дзяўчынка Каця сустрэла сапраўднага джына. Прывітанне, я Каця, а ты хто? Прывітанне, я джын Джинджы. Давай сябраваць. Давай, я жыву ў лямпе. Потым дзяўчынка і джын пасябравалі. Джинджы паскардзіўся, што ўвесь час сядзіць у лямпе, таму амаль што нічога не бачыў і пра многія рэчы чуе ўпершыню.
Напрыклад, Джына вельмі здзівіў тэлевізор. Ён не ведаў, што гэта такое і як там умяшчаецца чалавек. А пасля Каця пазнаёміла Джынжы са сваёй бабуляй. І аказалася, што менавіта бабуля хацела падарыць унучцы Джына на дзень нараджэння. І ў казцы Паліны яшчэ шмат чаго чароўнага. Аўтар Паліна Каваленя зрабіла цудоўны партрэт Джына Джынжы. І ён такі прыгожанькі! Сябры, а вы такога ніколі не сустракалі? Дзякуй, Палінка, за цудоўную казку, і мы жадаем табе новых цікавых твораў. Чакаць якія будзем з нецярплівасцю. І вядома, Паліна атрымлівае ад нас і часопіса «Умняша» падарунак. А зараз падарунак для ўсіх нашых гледачоў – ранішні мультфільм. Мяне запрасіў сябар у госці на дачу. Ён вельмі хоча паказаць сям'ю буслоў, якая зрабіла дом на іх участку. Гэта так здорава жыць побач з бусламі. Ёсць павер'е, што буслы прыносяць шчасце ў дом. І для мяне загадка, як буслы знаходзяць дарогу да свайго гнязда, калі вяртаюцца з выраю. Яны пралятаюць тысячы кіламетраў, але заўсёды вяртаюцца на адно і тое ж месца. Буслы любяць будаваць свае гнёзды на высокіх слупах. Я ўвесь час хвалююся, каб яны не зваліліся з такой вышыні. А вось за гэта перажываць не трэба. Гнёзды буслы ствараюць вельмі надзейныя, мацуюць галінку да галінкі, травінку да травінкі. Так што такому гнязду нават рамонт не патрабуецца. А вось мне цікава, ці ўсе птушкі такія цудоўныя будаўнікі? Усе птушкі будуюць сабе гнёзды рознымі спосабамі. І пры гэтым знаходзяць для іх самыя розныя месцы. Так бывае, што гнёзды могуць знаходзіцца ў самых дзіўных месцах. Ух ты, трэба ўважліва прыглядацца. Калі пайду на прагулку, можа ўбачу птушынае гняздо, пра якое раней і не здагадвалася. Хачу вам расказаць пра сваякоў нашых вераб'ёў, ткачыкаў. Прыгожая назва і прыгожая птушачка. Лесік, а дзе яны жывуць? Нешта я такіх у сваім двары ніколі не бачу. Гэтая невялікая птушка жыве ў Афрыцы, у саванне, і яна прываблівае ўсіх сваім вельмі прыгожым гняздом. Гняздо ткачыка быццам звязанае з тонкіх нітак. Ткачык бярэ зялёныя травінкі, абкручвае імі галінку дрэва з дапамогай дзюбкі і лапак, і пры гэтым яшчэ і завязывае вузельчыкі прама ў паветры. Вось гэта будаўнік. І такому гнязду не страшны ні вецер, ні дождж. Я б у такім задавальненнем пагасціла. Можна сесці, звесціць лапкі і гойдацца быццам на арэлях. І пры гэтым марожаным ласвацца. Як табе такі план, Кася? Цудоўны! І ведаеце, што ткачы кожны год робіць новае гняздо, так што ўсім гасцям месца хопіць. А яшчэ б і мультик пры гэтым глядзець. Вось гэта прыгажосць. Давайте зараз яго і паглядзім. Максім, а ты спытайся ў свайго сябра, ці можна і нам да яго ў госці прыехаць. А навошта пытацца? Возьмем ды прыедзем вялікай кампаніяй. Не, па правілах ветлівасці сябар павінен узяць дазвол у сваіх бацькоў, ці можна прыняць такую кампанію. А мы павінны атрымаць дазвол у сваіх бацькоў, каб адправіцца ў госці. Ну добра, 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 зразумела вас. Бацькі заўсёды павінны ведаць, дзе іх дзеткі і з кім. І яшчэ сёння будзе спякотнае надвор'е, таму не забудзьцеся на панамкі ды кепкі. І правядзіце дзень у цудоўным настроі. І мы жадаем вам новых адкрыццяў і сапраўдных сяброў. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым дабраранку!